Дарагія слухачы, у гэтыя нялёгкія дні вымушанага карантыну я хацеў бы прачытаць вам новыя аповеды з 4-го выдання маёй кнігі «Імёны свабоды», якое цяпер рыхтуецца да друку. Сярод маіх герояў і гераіняў асобы знакамітыя і тыя, чых імёнаў вы не знойдзеце в энцыклапедыях, але ўсіх аб'ядноўвае змаганне за свабоду у самых розных яе вымярэннях і ўвасабленнях, а таксама імкненне жыць у вольнай незалежнай айчыне. З кімсьці мне выпала быць добра знаёмым, хтосьці жыў у іншую эпоху, ды кожны нечым паўплываў на мой характар, на мае светаразуменне і светаўяўленне, урэшце на тое, што я стаў пісьменнікам. Зямныя шляхі гэтых людзей завяршыліся, аднак доўжацца ў маёй памяці. Калі пішаш кнігу з такой колькасцю дзейных асобаў, непазбежна надыходзіць момант, у які пачынаеш адчуваць іхнюю метафізычную, а часам і фізычную прысутнасць недзе побач. Яны пагаджаюцца ці, наадварот, спрачаюцца з табой, штосьці ўдакладняюць, а нешта абвяргаюць. А яшчэ яны нагадваюць, мы не ідэальныя, не бездакорныя, бо вельмі часта траплялі ў неверагодна складаныя гістарычныя і жыццёвыя абставіны. У кнізе шмат трагічных лёсаў, але для мяне яна гучыць аптымістычна. Яна гаюча сведчыць, нас нязмерна болей, чым здаецца ў хвіліны паняверкі і роспачы. Няхай імёны свабоды стануць аптымістычнымі і для вас. Міхал Клеафас Агінскі. Цяжка ўявіць жыхара Беларусі, які б не ведаў незабыўнай, узнёслай і напоўненай светлай тугою мелодыі палянезу Міхала Клеафаса Агінскага «Развітанне з айчынай». Невыпадкова на пачатку 1990-х гучалі прапановы зрабіць яго дзяржаўным гімнам незалежнай Беларусі. Хтосьці паспрабуе запярэчыць, маўляў, аўтар палянезу нарадзіўся пад Варшавай і быў палякам, але ў мемуарах ён недвухсэнсоўна пісаў: «Паходжу з ліцвінскага роду». Незалежна ад намаганняў рознага кшталту дзяржаўных дзеячаў, нас, ліцвінаў, немагчыма схіліць адмовіцца ад нашых правоў. Шчодра надзелены разнастайнымі талентамі, граф Міхал Клеафас стаў самым знакамітым прадстаўніком свайго свабадалюбнага роду. У 20 гадоў дэпутат Сойму Рэчы Паспалітай, у 25 пасол у Галяндыі, а затым у Вялікай Брытаніі, у 28 падскарбій, або сучаснай моваю міністр фінансаў Вялікага княства Літоўскага. Але, калі выбухнула паўстанне Касцюшкі, малады міністр адмовіўся ад пасады і на ўласныя грошы стварыў і ўзброіў батальён з 500 стрэльбаў ды шабляў. Родавы герб на сваёй печатцы ён замяніў на дэвіз «Воля, вернасць, незалежнасць». Паўстанцы Агінскага разграмілі вялікі аддзел царскіх казакоў пад Валожынам, адважна дзейнічалі на Браслаўшчыне і пад Дынабургам-Двінскам. Міхала Клеафаса штораз бачылі ў самай гушчыні бою, некалькі разоў ён адно дзівам застаўся жывы. Напісаны Агінскім марш паўстанцаў 1794 году спявалі нашы ваяры на ўсім абшары княства. Калі карнікі генерала Александра Суворова разбілі паўстанцаў, граф мусіў весці жыццё выгнанца ў розных еўрапейскіх краінах, але ўрэшце вярнуўся ў паняволеную айчыну. Надзеі на адраджэнне незалежнасці Вялікага княства граф Агінскі спачатку звязвае з Напалеонам, у гонар якога, дарэчы, стварыў оперу «Банапарт у Каіры». Ён сустракаецца з французскім імператарам, піша яму поўны спадзяванняў ліст і не атрымлівае адказу.
Застаецца няздзейсненым і праект аднаўлення княства пададзенай цару Александру I. На шчасце, ні крах палітычных праектаў, ні два нешчаслівыя шлюбы не здолелі прымусіць замаўчаць музу Агінскага. Ягоны маёнтак Залесся пад Смаргонню ператвараецца ў адну з культурных сталіцаў краю і неафіцыйна завецца паўночнымі Афінамі. Творы Міхала Клеафаса выходзяць у Вэні, Дрэздэне, Парыжы, Лёндане. Асабіста апладыруюць яму Гайдан і Моцарт. Але над Залессем гусцеюць хмары. Каланіяльныя расейскія ўлады пачынаюць арыштоўваць блізкіх знаёмых графа, сяброў таемных патрыятычных таварыстваў. Назаўсёды, пакідаючы айчыну, Агінскі і стварае палянэз, які стаў рэквіемам па дарагой ягонаму сэрцу цывілізацыі. Апошні зямны прыстанак ён знайшоў у пантэоне фларэнтыйскай базылікі Санта-Кроче, побач з Галілеем, Мікеланджело, Расіні і Макіявелі. Адам Міцкевіч. Адам нарадзіўся ў беларускай шляхецкай сям'і роду Рымвідаў-Міцкевічаў каляднай ноччу 1798 году. Павітуха моцна верыла ў прыкметы і перарэзала немаўляці пупавіну на кнізе. Пазнаёміўшыся ў віленскай кавярні водблізь помніка Міцкевічу з літоўскім архітэктарам, які таксама замовіў у той марозны вечар сукцінец, я ўжо праз некалькі хвілінаў слухаў узнёслую лекцыю пра геніяльнага літоўскага паэта Адомаса Міцкевічуса, пра яго захапленне літоўскай гісторыі, літоўскай мовай, на якой ён не проста размаўляў, але і напісаў шмат твораў, знішчаных пазней польскімі нацыяналістамі. Я быў уражаны. Меркаваў, што падобныя лекцыі засталіся прынамсі ў мінулым стагоддзі, а таму вырашыў проста прыняць пачутае да ведама. Аднак суразмоўнік быў настроены ваяўніча, і я рызыкнуў пацікавіцца. А дзе ж Адомас прыйшоў на свет? У ваколіцах Наўгардукасу, не змаргнуўшы вокам, адказаў мой візаві. Там, дзе каранаваўся вялікі князь Міндаўгас. Тады я рызыкнуў удакладніць, дзе знаходзіцца гэты самы Наўгардукас, а заадно і згадаць сёе-тое з лекцыяў былога філямата, апальнага паэта-выгнанца ў калеж де Франс у Парыжы. Магчыма, вы здагадаліся, якія словы Міцкевіча я цытаваў. Так, пра тое, што на беларускай мове размаўляе блізу 10 мільёнаў чалавек, што гэтая гаворка найбагацейшая, найчысцейшая, вельмі гарманічная і найменш з усіх славянскіх моваў змененая. Што ў пару незалежнасці Літвы вялікія князі карысталіся гэтай мовай у дыпламатычным ліставанні, і на ёй быў напісаны і выдадзены статут Вялікага княства Літоўскага. Не паспеў я адзначыць, што на тыя лекцыі хадзілі Жорж Санд, Фрэдэрык Шапен і Іван Тургенеў, як пачуў, што ўсё гэта вартае жалю выдумкі і фальсіфікацыі цяпер ужо беларускіх нацыяналістаў. Вось яна, сіла літоўскага патрыятычнага выхавання, падумаў я, складаную гамаю пачуццю. Без непарыўна ўкаранёных у нашую гісторыю і культуру дзядоў, пана Тадэвуша, дзесяткаў паэмаў, балядаў, вершаў Адама Міцкевіча беларуская літаратура была б іншай. Гэта маглі б засведчыць Вінцэнт Дунін-Марцынкевіч і Францішак Багушевіч, Янка Купала і Якуб Колас. Ну а Владзімір Караткевіч у прысвечаным Міцкевічу эсэ, наўпрост звяртаючыся да выбітнага папярэдніка, сказаў: «Мяне ты зрабіў паэтам». Гэтым словам папярэднічае народжаная Караткевічавай фантазіяй гісторыя, як у дзень свайго сыходу ў вечнасць, а ён стаўся для аўтару маёй ляды і каласоў пад сярпом тваім днём прыходу на свет, Адам Міцкевіч,
абыходзіць к гадзе народжаных немаўлятаў і вызначае іх лёс. Ромуальд Падбярэзкі. У 1858 годзе ў Вільні на свой першы сход сабраліся беларускія пісьменнікі Владзіслаў Сыракомля, Вінцэнт Дунін-Марцынкевіч, Вінцэль Каратынскі, Арцём Вярыга-Дарэўскі ды іхнія маладзейшыя калегі. Літаратары вялі гаворку пра вялікую сілу прыгожае пісьменства, здольнага аб'ядаць народ і дапамагчы яму у самыя нялёгкія часы. Адзін з прамоўцаў звярнуўся да гісторыі старажытнага свету і згадаў войны Рыму з Картагенам. Маўляў, рымляне перамаглі яшчэ і таму, што мелі, адрозна ад картагенцаў, багатую мастацкую літаратуру. На сходзе абмяркоўвалі план выдання кніг для беларускага народу, які павінен быў вырвацца з прыгоннай ярма і здабыць волю ад расейскага прыгнёту. На сходзе не раз гаварылася, што тут вельмі не хапае Рамуальда Падбярэзкага, выдаўца, літаратуразнаўца, таленавітага публіцыста і фалькларыста. Скончыўшы гімназію, Веленчук Рамуальд рыхтаваўся паступаць у віленскую альма-матэр, але апошнюю на той час вышэйшую школу краю зачынілі за падтрымку студэнтамі і выкладчыкамі вызвольнага паўстання 1831 году. Вучыцца давялося ў Маскоўскім універсітэце. У сталіцы імперыі Падбярэзкі далучаецца да беларускага гуртка і распачынае выдавецкую дзейнасць. Рэдагаваны ім польскамоўны літаратурна-навуковы альманах «Рочнік літарацкі» робіцца па сутнасці беларуска-цэнтрычным. Друкуе нарысы беларускіх аўтараў пра Эфрахіню Полацкую, з вайсковай гісторыі Вялікага княства Літоўскага, вершы былых філяматаў і філярэтаў Тамаша Зана і Антона Адынца, паэзію і прозу Яна Баршчэўскага. Тая ж лінія працягваецца і ўзмацняецца пасля вяртання Падбярэзка ў Вільню, дзе ён выдае памятнік навукова-літарацкі. Ва ўласных публікацыях, фальклорна-этнаграфічным нарысе «Беларускае вяселля», надрукаваных у пецярбургскай перыёдыцы лістах з Беларусі, літаратурна-крытычных артыкулах Ромуальд Падбярэзкі адкрыта заяўляе пра самастойную беларускую нацыянальнасць. Піша пра беларускіх паэтаў і беларускіх музыкаў. Ён плануе заснаваць беларускі часопіс і стаць яго рэдактарам. Актыўна чытаецца і перачытваецца ў краі прадмова Падбярэзкага да знакавага твору нашай новай літаратуры шляхціча завальні Яна Баршчэўскага. Нагадаю, самый пачатак прадмовы. На Беларусі, якую дагэтуль лічылі глухім краем, з некаторага часу выразна назіраецца незвычайны інтэлектуальны рух. Гэты рух заўважаюць і расейскія каланіяльныя ўлады. У 1850-м Ромуальда арыштоўваюць за антыўрадавую дзейнасць. На высылцы в Архангельскай губерні і згасае жыццё гэтай выдатнай асобы, якую вядомы гісторык, літаратар і журналіст Сергей Абламейка у сваіх даследаваннях назваў першым героем новай Беларусі. Владзіслаў Сыракомля. Уладзіслаў Сыракомля – літаратурны псевданім Людвіка Кандратовіча, за аснову якога узятая назва родавага гербу. Пасля навучання у школах монахаў-дамініканцаў у Наваградку і Нясвіжы ён служыў канцылярыі радзівілаўскіх маёнткаў. Юнака часта бачылі ў казачна багатай бібліятэцы ўладальнікаў Нясвіжскага замку. Кандратовіч быў сваім чалавекам у княскім архіве, дзе зберагаліся шматлікія дзяржаўныя дакументы Вялікага княства Літоўскага.
Усё гэта, а ў дадатак сустрэчы з выпускнікамі Віленскага універсітэту, што часта наведваліся ў нясвіж, выхоўвалі ў душы патрыятызм і нараджалі імкненне да творчасці. Адметны талент заіскрыўся ў першай жа публікацыі вершаванай гутарцы «Паштар». У перакладзе яна стала расейскай народнай песняй «Когда я на почте служил ямшчыком». Творы Сыракомлі найчасцей насялялі шляхцічы і сяляне дарагой яго сэрцу старонкі. Сябе паэт параўноўваў з вясковым лірнікам, што грае для ўсяго народу. Ён натхнёна пісаў пра падзеі мінулых стагоддзяў, апрацоўваў беларускія казкі і паданні. Шырокую вядомасць набыў беларускі верш Уладзіслава Сыракомлі «Добрыя весці», напісаны ў 1848, калі в Европе адбываліся рэвалюцыі. Заходзіць сонца пагодняга лета, вее ветер з заходніх нябёс, здароў будзь ветер з далёкага свету, добрыя ж весці да нас ты прынёс. Эй, згіне вораг, як Бог нам паможа, за нашу крыўду, за горкі наш жаль, запяём песню, хваліць цябе Божа, лягчэй будзе з сэрцу, як згіне маскаль. Сыракомля асабліва цяжка перажываў разгром рэвалюцыйнага руху ў Угоршчыне і ў залежных ад Асманскай імперыі дунайскіх княстваў, Малдавіі ды Валахіі, дзе паўстанцаў душыла расейская армія. У гэтых княствах насельніцтва было хрысціянскім, і войскі жандары Еўропы бязлітасна дзейнічалі там супольна з туркамі-мусульманамі. Жыццё не песціла вясковага лірніка. У 1852 цягам аднаго тыдня ў яго памерлі 3 малалетнія дачкі. Драматычным сталася ўзаемнае, рэзка асуджанае грамадствам каханне да акторкі Елены Маеўскай. Дзеля Уладзіслава яна пакінула мужа, гісторыка, літаратара і выдаўца Адама Кіркора і з'ехала за мяжу. Сыракомля шмат вандраваў па Літве, Беларусі. У Аўстрыі ды Прусіі ён наладжваў сувязі з патрыётамі, каб супольна змагацца за аднаўленне Рэчы Паспалітай. Паліцыя увяла за паэтам, публіцыстам і краязнаўцам сакрэтны нагляд, а затым яго зняволілі ў віленскай турме. Прыхільнікі здолелі вызваліць хворага на сухоты вязня, аднак няволя цалкам падарвала сілы, і Сыракомля памёр у 1862 годзе у часе следства, зусім незадоўга да паўстання Каліноўскага, у якім бясспрэчна узяў быў удзел. У пахавальнай працэсіі за труной выдатнага сучасніка ішлі болей за 10 000 віленчукоў і прыезджых з розных куткоў краю.